Прывітанне, шаноўныя сябры. Вы на адукацыйным канале, прысвечаным ваеннай гісторыі беларускага народа, і з вами Віталь Чырвінскі. Сёння мы завяршаем агляд храналогіі 13гадовай вайны маскоўскай дзяржавы з Рэччу Паспалітай 1654-1667 гадоў. Калі хто падключыўся да гэтай працяглай і важнай лекцыі размовы толькі зараз, то раю вам спыніцца з праглядам гэтага роліка і перайсці па спасылках у пачатак лекцыі. Вось тут вы даведаецеся аб падзеях, якія адбываліся напярэдадні 13гадовай вайны. Заканспектуеце прычыны развязвання вайны, сілы бакоў і шмат чаго іншага. Далей адкрывайце спасылку на ролік пад, напэўна, іранічнай, але трапнай назвай «Вызвольныя нашэсці». У гэтай частцы размова ідзе пра першы этап вайны, які цягнецца 2,5 гады і завяршаецца падпісаннем Віленскага перамір'я, калі ўжо амаль усе галоўныя гарады і мястэчкі Вялікага княства Літоўскага, уключаючы яго сталіцу Вільню, знаходзяцца пад кантролем войскаў маскоўскай дзяржавы, гетманскай Украіны, а таксама шведскага каралеўства. Наступны, даволі працяглы ролік прысвечаны другому этапу вайны, складанаму, супярэчліваму і трагічнаму. Нягледзячы на мірнае пагадненне, падпісанае паміж маскоўскай дзяржавай і Рэччу Паспалітай, баявыя дзеянні на тэрыторыі Літвы, Беларусі не спыняюцца. Адбываецца ўздым узброенага народнага супраціву, у якім удзельнічаюць і месцічы захопленых гарадоў, і шматлікія атрады партызанаў, так званых шышоў, і дзяржаўныя і прыватныя аддзелы прафесійных вайскоўцаў, а таксама добраахвотнікаў, валанцёраў, пад камандаваннем велікалітоўскіх магнатаў, шляхцічаў, кадровых афіцэраў і іншых харызматычных асобаў. Плюс на бок Рэчы Паспалітай пераходзіць частка паказачаных раней літвінаў-беларусаў. Невыпадковая і назва гэтага роліка – «Няскораныя». Другі этап вайны працягваецца 3,5 гады і заканчваецца падпісаннем Аліўскага міра, пагадненнем якое спыняе вайну Швецыі супраць Рэчы Паспалітай і дае магчымасць сканцэнтраваць аб'яднаныя ўзброеныя сілы польскай кароны і ВКЛ на велікалітоўскім і украінскім тэатрах ваенных дзеянняў. Сёння пачынаем размову пра трэці, заключны этап 13гадовай вайны. Працягваем разбіраць нашу моўны грэйпфрут на долькі і смакуем чарговую. Паехалі! Як заўсёды, дзеля размінкі для вашых глуздоў, тэст для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам. Увага! Пытанне. Якая з пералічаных бітваў адбылася на Магілёўшчыне? А. Бітва пад Палонкай, Б. Бітва на Басі, С. Бітва пад Кушлікамі, Д. Бітва на Лучосе. Нагадаю, што гэта ўсё бітвы заключнага этапа 13гадовай вайны, пра які мы зараз будзем размаўляць. Абіраем варыянт, які вам падаецца самым правільным, і чакаем заканчэння роліка, дзе разбяром гэты зусім нескладаны тэст. А зараз працягваем лекцыю. Трэці этап вайны. Нагадаю, што ён пачынаецца пасля падпісання паміж Рэччу Паспалітай і Швецыяй мірнага дагавора аб спыненні вайны між сабою. У гістарыяграфіі яе нярэдка называюць «Паўночная вайна» 1655-1660 гадоў. 1660 год. Вясна. З-за нявыплаты каралеўскім дваром жалавання у войску ВКЛ створана чарговая вайсковая канфедэрацыя на чале з Самуілам Кміцічам. Дарэчы, падтрыманая вялікім гетманам літоўскім Паўлам Янам Сапегам, які ў знак пратэсту гатовы нават адмовіцца ад гетманскай булавы. Варта адзначыць, што сродкі, якія мусяць выдзяляцца з дзяржаўнага скарбу, ідуць не толькі на аплату жаўнерам, але ж і на ўзбраенне, інжынернае забеспячэнне, харчаванне, фураж, усё, што трэба для вядзення паспяховых баявых дзеянняў. Таму і з'яўляецца ў Рэчы Паспалітай канфедэрацыі, якія падтрымліваюцца нярэдка і самімі гетманамі. Нагадаю, што вайсковая канфедэрацыя – гэта часовае аб'яднанне ўзброенай шляхты з мэтай абароны сваіх правоў. Абіралі сабе кіраўніка і не падпарадкоўваліся ні каралеўскай, ні гетманскай уладзе. Была на гэту тэму змястоўная лекцыя. Паглядзіце, каб асвяжыць у памяці. Жаўнеры не хочуць выконваць загады, пакуль не атрымаюць абяцаныя ім грошы. Калі ўжо гэты гармітр скончыцца, гэтым разам у сярэдзіне траўня 1660 года частка праблемных пытанняў вырашана, канфедэрацыя распушчана. Тым часам у вёсцы Упірэвічы, 10 кіламетраў на паўднёвы захад ад Барысава, ваўсю працягваюцца спробы пачаць перамовы паміж камісарамі Рэчы Паспалітай і царскімі пасламі аб умовах спынення ваенных дзеянняў. Да слова, недалёка каля гэтай вёсцы Упірэвічы зараз вайсковы палігон Белая Лужа.
Шмат уласных успамінаў пра гэтыя мясціны, дзе правёў нямала часу ў свае лейтэнанцкія і капітанскія гады, нават не мог сабе ўявіць тады, якія падзеі адбываліся тут 300 годдзі таму назад. Але ж вяртаемся да перамоваў. Умовы Масквы. Усё, што захапілі, гэта ўжо назаўсёды наша. Дакументальна замацаванае ў тытуле нашага государа. Як мінімум, Рэч Паспалітая мусіць адмовіцца ад Украіны і Белай Русі. Тое, што не паспелі далучыць, мо і пакінем вялікаму княству літоўскаму, але канкрэтных перамоваў, як такіх, пакуль няма. Каралеўскія дыпламаты ўсімі намаганнямі цягнуць час, знаходзячы ўсё новыя адмазкі. У тым ліку забаўляюцца п'янкамі, а таксама паляваннямі ў лясах каля Упірэвічаў, Белай Лужы і іншых мясцовых вёсак. На гэтыя мерапрыемствы, імаверна, запрашаюць і паслоў суседняй дзяржавы. Чым толькі не ахвяруеш дзеля айчыны, нават сваёй печанню. Камісары Рэчы Паспалітай усяляк марудзяць і чакаюць станоўчых вестак з фронту. І гэтыя весткі неўзабаве прыходзяць. Пачатак лета. З Падляшша, Польша, у ВКЛ вяртаецца 6-тысячная дывізія вялікага гетмана літоўскага Паўла Яна Сапегі, дывізія правага крыла, якая вызваляе Жыровічы. З Падолля, Украіна, перадыслакавана польская дывізія ваяводы рускага Стэфана Чарнецкага, якая займае Слонім. Ваявода рускі – гэта пасада кіраўніка рускага ваяводства ў каралеўстве польскім з рэзідэнцыяй у Львове. На карце выдзелена чырвоным колерам. Тым часам велікалітоўская дывізія левага крыла на чале з вялікім абозным літоўскім Міхалам Пацам, часова прызначаным замест Вінцэнта Гасеўскага, які знаходзіцца ў гэты час у маскоўскім палоне. Узгадваеце бітву пры Верках? Дык вось, дывізія левага крыла з Курляндыі рушыць на Вількамір, а затым на Вільню, якую бярэ ў аблогу. Апошнія дні чэрвеня 1660 года войска царскага ваявода Івана Хаванскага стаіць пад Ляхавічамі, паламаўшы ўжо не адзін свой зуб аб муры мясцовага непрыступнага замка. Безвыніковая для маскоўцаў аблога Ляхавічаў працягваецца ўжо 3 месяцы. Маглі стаяць і далей, але прыходзяць звесткі пра імклівае набліжэнне дывізіі Сапегі і Чарнецкага, якія аб'ядналіся пад Слонімам і Жыровічамі. Царскі ваявода Іван Хаванскі выконвае загад Алексея Михайловича Цішайшага, напісаны ў грамаце, якую той паслаў яшчэ ў пачатку чэрвеня, на той выпадак, калі войскі Рэчы Паспалітай рушаць на дапамогу ляхавіцкаму гарнізону. Не спыняць аблогі Ляхавічаў, але выйсці супраць непрыяцеля і разбіць яго. Хаванскі, зважаючы на царскі загад, вырашае не чакаць падыходу галоўных сілаў праціўніка, а самому захапіць ініцыятыву. Заспець літоўска-польскае войска знянацку, на маршы, пасеяць паніку і перамагчы. Як усё адбывалася ў тыя дні, распавяду ў асобнай лекцыі. Там шмат цікавай фактуры, а пакуль каротка пра вынікі. 28 чэрвеня 1660 года у бітве каля вёскі Палонка, што на Берасцейшчыне, 40 кіламетраў на паўночны захад ад Ляхавічаў, аб'яднаныя сілы ВКЛ і кароны ўсяго за 3 гадзіны высякаюць у пень непераможнае датуль войска Івана Хаванскага. Бітву вырашае імклівая гусарская атака. Крылатыя гусары змятаюць, сякаюць і топяць маскоўскіх пяхотнікаў, што пашахтаваліся перад пераправай праз раку. Тыя паспяваюць зрабіць толькі адзін залп. Надалей ва ўцёкі перакулены конніца праціўніка і яго астатняя пяхота. Велікалітоўскія конныя аддзелы Самуіла Кміціча і Станіслава Ліпніцкага, пераследуючы рэшты войска Хаванскага, сходу вызваляюць мястэчка Мір. Маскоўская залога, якая абараняла мясцовы замак, здаецца амаль без бою. Іван Хаванскі ледзь-ледзь уратоўвае сваё жыццё і з рэшткамі аддзелу свайго войска ўцякае ў Полацк. Войска ВКЛ разам з польскай дывізіяй мусіць прасоўвацца ў бок Дняпра. Натуральна, што весткі пра буйную перамогу над Іванам Хаванскім хутка разлятаюцца па прасторах Вялікага княства і выклікаюць новы ўздым супраціву царскай уладзе. Між іншым, тыя царскія паслы, якіх вадзілі за нос камісары Рэчы Паспалітай, бавячы час у застолях і паляваннях, каб максімальна зацягнуць пачатак перамоваў, дык вось, маскоўскія паслы атрымліваюць ад Івана Хаванскага ліст, які дастаўляе паспешлівы ганец. «Богам прашу, уцякайце, ідуць на вас людзі з жамойці, а на нас ужо прыйшоў Чарнецкі з таварышамі. Пакіньце пасольства, яны вас ашукваюць. Уцякайце!» Прачытаўшы змест ліста, царскія паслы хуценька рэціроўваюцца ў Смаленск, не чакаючы запрашэння на чарговае паляванне альбо бяседу. 2 ліпеня Павел Ян Сапега заходзіць у Койданаў, а на наступны дзень 3 ліпеня 1660 года вызвалены Менск, які, як мы памятаем, у лістападзе 1658 года ўжо вызваляўся сіламі мясцовай павятовай шляхты і атрадам
Александра Палубінскага, але ўтрымаць надоўга тады горад не змаглі. Цяпер Менск ізноў у складзе ВКЛ. Да слова, горад вызвалены сіламі 18 харугаў на чале з палкоўнікам войска ВКЛ Марцыянам Александрам Агінскім, адным з уплывовых магнатаў Вялікага княства. Дарэчы, адразу пасля завяршэння 13гадовай вайны Агінскі пабудуе ў Смілавічах, мястэчка недалёка ад Менска, праваслаўную свята-троіцкую царкву. Але гэта будзе пасля вайны, а вось проста зараз, у ліпені 1660 года вялікі гетман літоўскі Павел Ян Сапега накіроўвае ў розныя бакі раз'езды з задачай ачысціць лясы ад асобных царскіх аддзелаў і самотных ратнікаў праціўніка, якія адбіліся ад сваіх галоўных сіл і цяпер блукаюць па чужых дарогах. У вызваленым Менску Сапега сустракаецца з Чарнецкім і на вайсковай нарадзе абмяркоўвае план далейшых дзеянняў у прысутнасці камісараў, тых самых, якія зусім нядаўна дамаўляліся аб перамовах з царскімі пасламі, шмат часу правялі сярод маскоўскіх вайскоўцаў і маглі падзяліцца сваімі назіраннямі пра войска праціўніка. Наступленне мусіць працягвацца. Кароль Рэчы Паспалітай Ян Казімір Ваза абяцае дапамогу і выступае за рашучы далёкі наступ на ўсход з заходам у глыб маскоўскай дзяржавы. Чакаемы поспех мусіць прывесці да заключэння выгаднага для Рэчы Паспалітай міру нават з тэрытарыяльнымі набыткамі. Ці рэальна гэта? Паглядзім. Спроба ўзяць Барысаў наскокам правальваецца. Там добрае ўмацаванне і моцная залога – 818 чалавек. Барысаўскі ваявода Фёдар Нарбекаў пераўтварыў горад, які дагэтуль не меў сур'ёзных умацаванняў, у непрыступную фартэцу. Вось так гэта месца выглядала перад вайной на пачатку 1650-х гадоў. Аўтар панарамы, прыдворны мастак вялікага гетмана літоўскага Януша Радзівіла, галандзец Абрахам ван Вестэрвель. Цяпер Барысаў аточаны землянымі валамі, умацаваны драўлянымі канструкцыямі, пабудаваныя спецыяльныя фортыфікацыі над бярэзінай, якія забяспечваюць лёгкі доступ да вады ў выпадку аблогі. Берагі злучаны адноўленым мастом. Падрыхтаваныя земляныя шанцы і бастыёны з артылерыйскімі пазіцыямі, добры запас харчу, боепрыпасаў, моцная артылерыя. Пасля няўдалых штурмаў горад блакуецца, але ж трэба рушыць наперад. Пад Барысавам застаецца дывізія Чарнецкага. Сапега пераносіць дзеянні сваіх войскаў далей, на ўсход. Сярэдзіна ліпеня. Харугу велікалітоўскай дывізіі левага крыла урываюцца ў Вільню. Добраўзброены царскі гарнізон на чале з ваяводам Даніілам Мышэцкім вымушаны закрыцца ў віленскіх замках. Тым часам сапежніцы заходзяць у Воршу і Копысь. Былая прысяжная навагародская шляхта пры дапамозе атрада навагародскага ваяводы Крыштапа Валатковіча вяртае пад уладу Вялікага княства літоўскага Навагарода. Вось так, імаверна, выглядаў гэты старажытны горад у тыя часы. Адчуйце подых эпохі і асалоду ад майстэрства беларускага мастака-графіка Паўла Татарнікава. Ваенныя дзеянні працягваюцца. Па загаду Сапегі на Дняпры перахопліваюцца грузавыя стругі маскоўцаў, караблі, якія ішлі з грузам у Магілёў, які неўзабаве бярэцца ў аблогу. Жнівень 1660 года з Вільні на злучэнне з вялікім гетманам літоўскім Паўлам Янам Сапегай па загаду караля пачынае рух конніца жамойцкай дывізіі Міхала Паца, каля 3000 чалавек. Трымаць у аблозе віленскія замкі пакінуты ўсе пяхотнікі, рэйтары і драгуны пад камандаваннем віленскага стольніка Казіміра Жаромскага. Атрадамі Аскеркі і Мурашкі вызвалены Жлобін і Чачэрск. Моцны атрад Александра Палубінскага да 3000 чалавек заходзіць на тэрыторыю Смаленскага павета. Тым часам царскі ўрад, хоць і збянтэжаны разгромам войска Хаванскага пад Палонкай, але не збіраецца адсежвацца ў абароне. Тым больш, зусім нядаўна планаваўся рашучы паход на Варшаву, каб канчаткова заваліць Рэч Паспалітую. Сілы ёсць і даволі значныя. У Полацку збірае новае войска Іван Хаванскі. Па маршруту Масква, Вязьма, Дарагабуш, Смаленск рушыць моцнае войска Юрыя Далгарукага, фарміраваць якога Далгарукаму дапамагае яго стары баявы таварыш Восіп Сукін. У мінулай лекцыі мы ўзгадвалі пра дзеянні гэтай асобы на беларускіх землях. Выбачаюся за памылку пры агучванні яго прозвішча. Націск мусіць быць на другі склад. Да рашаючых бітваў пакуль не даходзіць, але лакальныя баі ўспыхваюць па ўсім тэатры ваенных дзеянняў. Царскія войскі захопліваюць і паляць чашнікі, заходзяць у Лепель і Бешанковіч. У гэтым жа месяцы узброенымі сіламі ВКЛ вызваляюцца Мсціслаў, Крычаў, Клоў. Але ж Мсціслаў і Крычаў не ўтрымліваюцца і зноў адбітыя праціўнікам, гэтым разам вернымі цару казакамі. Іван Хаванскі прагне рэваншу, канцэнтруе вялікія сілы ў Полацку, абапіраючыся на полацкую фартэцыю,
плануе праводзіць мабільныя акцыі па абшарах усяго падзвіння. Чарнецкі, так і не здолеўшы ўзяць Барысаў, хуткім маршам рушыць пад Магілёў, дзе аб'ядноўвае свае сілы з сапегам. Але блакада Барысава не знята. Цяпер пад яго мурамі атрады шляхты Менскага ваяводства на чале з харужым Александром Вяжевічам. І не сказаць, што дзейнічаюць удала. Падчас нечаканай начной вылазкі моцнага атрада са складу барысаўскага гарнізона церпяць паразы ў баі пад Зембінам. Шмат хто з тых шляхцічаў, уключаючы іх камандзіраў, захоплены ў палон і пасаджаны ў барысаўскую вязніцу. Магілёў тым часам абложаны дывізіямі Сапегі і Чарнецкага. 8 кастрычніка 1660 года каля Чавусаў на рацэ Бася, што на Магілёўшчыне, адбываецца буйная бітва паміж аб'яднанымі літоўска-польскімі сіламі. Па розных звестках ад 12 до 16 тысяч чалавек пад камандаваннем ажно 3 гетманаў і 18-тысячным войскам царскага ваяводы Юрыя Далгарука, які да слова прыпісвае пазней перамогу ў гэтай бітве сабе. Будзе лекцыя пра палонкаўскую бітву, разбярэмся і з Басей. А пакуль у нас ідзе апошні квартал 1660 года. Вялікае княства Літоўскае вяртае большую частку сваіх страчаных за час вайны тэрыторый, але ж пра поўнае вызваленне гаварыць яшчэ ранавата. Тым больш вось проста зараз у тыле, быццам стрэмкі ў далоні, сядзяць царскія гарнізоны, якія закрыліся ў Берасці, Гародні, Коўна, Вільні, Барысаве, Магілёве, Старым Быхаве, Смаленску, у некаторых іншых гарадах і мястэчках. Ці доўга яны пратрымаюцца, паглядзім, а пакуль зазірнем у гетманскую Украіну, дзе адбываюцца вельмі важныя падзеі. Там сапраўдная катастрофа для Масквы. Все пропало, все пропало. Большая частка палкоў войска Запорожскага прыносіць прысягу каралю Рэчы Паспалітай, а галоўныя сілы царскага войска баярына Шараметьева до 15 тысяч чалавек практычна знішчаны. Паўдзельнічалі ў гэтай справе аб'яднаныя сілы. Кароннае польскае войска, палкі украінскіх казакоў гетмана Івана Выгоўскага і конніца крымска-татарскай арды хана Мурад-Гірэя. Пад Чуднавым Васілій Барысавіч Шараметьеў вымушаны капітуляваць на ўмовах, што яго войска, аточанае з усіх бакоў праціўнікам, будзе адпушчана дадому ў маскоўскую дзяржаву без зброі і сцягоў. Таксама тэрыторыю Украіны мусіць пакінуць усе царскія гарнізоны. Маскоўцы умовы выконваюць, зброю складаюць, але жорстка падмануты. Дамова заключалася паміж палякамі і маскоўцамі, але ж пасля ўмешваюцца крымска-татарскі хан, які забірае сабе Шараметьева, сілай захоплівае некалькі тысяч бяззбройных маскоўскіх ратнікаў і вязе іх да сябе у Крым. Не на адпачынак, але ж у палон, які больш будзе нагадваць рабства. Да слова, крымскі адпачынак баярына Шараметьева зацягнецца на доўгія 20 гадоў, а ўмовы яго ўтрымання будуць зусім не курортныя. Снежань 1660 года. Пасля чуднаўскай катастрофы маскоўскі ўрад ужо гатовы адмовіцца ад працягу барацьбы за Украіну і вывесці свае гарнізоны з яе гарадоў. Аднак, не паверыце, у палякаў заканчваюцца грошы. Каб заплаціць сваім жаўнерам, які ў адказ адмаўляецца ад працягу вайсковай службы, складаюць вайсковую канфедэрацыю і пакідаюць украінскі тэатр ваенных дзеянняў. Такім чынам Рэч Паспалітай не выкарыстоўвае шанец замацаваць перамогу пад Чуднавым і вярнуць сваю ўладу на ўсю тэрыторыю гетманшчыны. Вось так. А магла б і вайна на гэтым скончыцца. Перамогай Рэчы Паспалітай не. Наперадзе яшчэ як мінімум 6 гадоў ваеннага ліхалецця. Вяртаемся ў ВКЛ на землі Літвы-Беларусі. У снежні 1660 года царскі гарнізон нарэшце прымушаны пакінуць Берасце. Праз 3 месяцы, сакавік 1661 тое самае адбываецца ў Гародні. 1661 год. 1 лютая. Супраць царскіх уладаў узнімаюць паўстанне месцічы Магілёва. Тыя самыя, якія амаль 7 гадоў таму назад добраахвотна адкрылі гарадскія брамы перад войскамі праціўніка, а затым мужна баранілі горад падчас штурмаў былых суайчыннікаў, жаўнераў велікалітоўскай арміі і сваіх землякоў, паказачаных жыхароў Магілёўшчыны на чале з беларускім палкоўнікам Канстанцінам Паклонскім. Маскоўскі цар нават захаваў магілёўцам прывілеі магдабургскага права, а цяпер у горадзе паўстанне, знішчаны маскоўскі гарнізон. Якая рэакцыя на гэту падзею Алексея Михайловича Цішайшага? Напэўна, што вельмі злы і расчараваны.
адорваў гэтых халопаў рознымі дабротамі, і вось падманулі. Кароль Рэчы Паспалітай, наадварот, прабачае былыя грахі, пацвярджае магдыбургскае права і ўзнагароджвае Магілёў новым гербам і вялікай пячаткай. Будзе лекцыя пра Шышоў і гарадскія паўстанні, разбяром гэту тэму больш падрабязна. Сакавік 1661 года, неспакойна ў Полацку, які пакуль пад царскімі ўладамі. Іван Хаванскі, ваявода і баярын, па мянушцы Таратуй, які яшчэ зусім нядаўна з'яўляўся са сваім наўгародскім палком з сілай стрымлівання ад магчымых хваляванняў мясцовых, па загаду цара перадыслакуецца ў Пскоў, збіраць новае войска. Полацкі царскі ваявода Даніла Велікагаген нервуецца і просіць у цара падмогі, таму што ад полацкіх мяшчанаў і шляхты чакае шатосці, а ад павятовых мужикоў даводзіцца чаяць і змены. Напэўна, што ўпершыню за час вайны ваенныя дзеянні пераносяцца на тэрыторыю маскоўскай дзяржавы. У траўні 1661 года па закліку генерала літоўскай артылерыі навагародскага кашталяна Мікалая Юдзіцкага жыхары Полацкага і Себежскага паветаў аб'ядноўваюцца ў баявыя аддзелы і самастойна здзяйсняюць вылазкі пад Апочку і Пустаржэў на Пскоўшчыне. З аднаго боку помсцячы за рабункі і гвалт, а з іншага самі з вусамі. Чаму б не парабаваць замежную маёмасць? Ва ўласнай гаспадарцы ўсё прыйдзецца да двару. Але галоўнае, што адцягваюць рэгулярныя сілы праціўніка, які мусіць рэагаваць на такое нахабства з боку беларускіх мужычкоў. У чэрвені 1661 года адбываецца важная падзея. Маскоўскі цар спыняе вайну са Швецыяй, заміраецца са шведскім каралём, саступіўшы таму гарады, захопленыя раней у інфлянтах. Цяпер Масква можа перакінуць свае палкі з былога шведскага фронту на велікалітоўскі тэатр ваенных дзеянняў. У Галандыі арганізоўваецца закупка новай партыі зброі. А што жыхары ВКЛ? Працягваюць самастойна вызваляцца з-пад маскоўскай улады. У Падняпроўі не спыняюць турбаваць праціўніка мабільныя атрады літоўскіх палкоўнікаў Самуэля Кміціча і Гальеша Сурына. Гэта надае ўпэўненасці мясцовым людзям. Дарэчы, пад камандаваннем Сурына 3 роты шляхты і 8 рот узброеных сялянаў. Вось такі баявы саюз. Ужо 3-й раз за вайну, дзякуючы Месцічам, вызваляецца Крычаў. Крычаўцы самі распраўляюцца з непрыяцельскай залогай і адкрываюць браму горада сваім. Амаль тое самае адбываецца ў Чачэрску. Мяшчане Дзісны перадаюць горад Мікалаю Юдзіцкаму, які падышоў да дзісінскага замка са сваімі харугвамі. Нават біцца не прыйшлося, як на сподачку з блакітнай аблямоўкаю. Цікава, што нават кароль Рэчы Паспалітай адзначае гераізм дзісінцаў асобнай граматай, а каменданту крэпасці даруе амністыю за ранейшую капітуляцыю перад царскімі войскамі. Ліпень 1661. Мяшчане Себежа вызваляюць сваё мястэчка, абязброіўшы царскі гарнізон. Такія навіны ўжо нікога не здзіўляюць. Тым часам дывізіі войска ВКЛ правага і левага крылаў злучаюцца ў раёне Дзісны, 40 кіламетраў на захад ад Полацка. Верасень 1661 года. Чарговы зашквар у войску, гэтым разам не ў каронным, а ў велікалітоўскім. Варшаўскі сойм не вырашае праблему выплаты грошай жаўнерам ВКЛ, якія, не паверыце, ствараюць вайсковую канфедэрацыю на чале з літоўскім палкоўнікам Казімірам Жаромскім. Называюць гэту канфедэрацыю братэрскім хаурусам. Абураныя жаўнеры абвінавачваюць у карупцыі амаль усё вайсковае камандаванне і вырашаюць ваяваць толькі да 11 лістапада. І ведаеце, паспяваюць адзначыцца перамогай на поле боя. 4 лістапада 1661 года ў бітве каля вёскі Кушлікі, што на Полачыне, аб'яднаныя сілы Рэчы Паспалітай, корпус канфедэратаў ВКЛ на чале з Казімірам Жаромскім і каронная дывізія Стэфана Чарнецкага на світанку грамяць групоўку царскіх войскаў ваяводы Хаванскага і Нашчокіна. На шаблі ўзяўшы, гналі іх секучы і забіваючы да самага Полацка. Створаная вайсковая канфедэрацыя, братэрскі хаурус, фактычна паралізоўвае дзеянні рэгулярнай велікалітоўскай арміі. Не спыняюць актыўнасці толькі добраахвотніцкія, так званыя валанцёрскія фарміраванні, а таксама палкі харуга, якія засталіся вернымі прысягі каралю. На наша шчасце ёсць такія. 2 снежня 1661 года пасля 16-месячнай аблогі канчаткова вызвалена Вільня. Дзякуючы ўнутранай здрадзе гарнізона, нарэшце ў праціўніка адбіты віленскі верхні замак. Царскі ваявода князь Данііл Мышэцкі паводле пастановы суда пазбаўлены жыцця. Яму адсякаюць галаву на ратушнай плошчы. Нават не паспрабавалі абмяняць. Прычына – надзвычайная жорсткасць у адносінах да Месцічаў Вільні. Атрымаў па заслугах. Сустракаюцца звесткі, што ролю ката выканаў уласны кухар Мышэцкага. Антошка – повар,
Ну, так яго называў сам Мышэцкі. Во як бывае. Праходзіць пару месяцаў. Пад уладу ВКЛ вяртаюцца Браслаў і Гомель. Вясна 1662 года. На літоўска-беларускім тэатры ваенных дзеянняў некаторае зацішша. Ну, калі не лічыць перманентныя баявыя дзеянні мясцовых партызанскіх атрадаў. Адбываецца чарговая спроба дамовіцца аб міры, але Алексей Михайлович Цішайшы нават не хоча і думаць пра вяртанне захопленых ім тэрыторый. Гэта ўжо маё, не аддам. Дамаўляюцца пра абмен палоннымі. Ну, хоць так, абменны фонд даволі значны з абодвух бакоў. У нас за кратамі чакаюць абмена альбо выкупа 242 высокія царскія чыны, князі, палкоўнікі, стралецкія галовы. У маскоўскім палоне самы цымус гэта польны літоўскі гетман Вінцэн Гасеўскі, плюс больш за 200 жаўнераў, сярод якіх палкоўнікі і іншыя старшыя афіцэры. Абмен адбываецца паспяхова. Гасеўскі і іншыя літоўскія і польскія камандзіры на свабодзе. У дадатак да пасады польнага гетмана літоўскага Вінцэн Гасеўскі атрымлівае яшчэ адну. Дырэктар скарбовай вайсковай камісіі ў Вільні. Напэўна, што плануе ўсе свае сілы, вопыт і ваенны талент прыкласці да перамогі ў вайне, але трапляе ў віхур трагічных падзей, звязаных з маральным крызісам, які як іржа раз'ядае значную частку великалітоўскага войска. Поўны гармідар. Адны бунтуюць за нявыплаты заробку, іншыя, верныя каралю роты харугу палкі, працягваюць змаганне. Ліпень 1662 года з рук праціўніка нарэшце вырваны Барысаў. Атрады валанцёраў, добраахвотнікаў пад камандаваннем Статкевіча, Дзятловіча, Солтана і іншых великалітоўскіх камандзіраў наносяць значны ўрон парубежным маскоўскім землям, што патрабуе ад Масквы трымаць там моцныя конныя атрады ў пастаяннай баявой гатоўнасці. Але ж вяртаемся да польнага гетмана, літоўскага Вінцэнта Гасеўскага. Там вельмі сумная гісторыя. У канфлікце паміж вайскоўцамі, якія стварылі канфедэрацыю, і каралём, Гасеўскі становіцца на бок апошняга, што не падабаецца жаўнерам. Польны гетман так і не паспявае вырашыць грашовыя праблемы, абвінавачваецца канфедэратамі ў змове з царскім урадам, ну, быццам бы быў завербаваны падчас палону. Абвінавачваецца ў прысабечванні выдзельных сродкаў, у падрыхтоўцы да гвалтоўнага знішчэння братэрскага хаўруса канфедэрацыі. Узбуджаныя гэтымі і іншымі плёткамі, канфедэраты сілай у карэце пад канвоем вывозяць з Вільні Вінцэнта Гасеўскага, які на той момант хварэе, жывы чалавек. 29 лістапада канвой спыняецца каля Астрыны, магдыбургскага мястэчка гістарычнай Літчыны. Натоўп незадаволеных і ўзрушаных вайскоўцаў шчыльна абступае карэту. У вочы гетману, які выходзіць да жаўнераў, сыплюцца абвінавачанні і абразы. Чым усё заканчваецца? Дамо слова беларускаму гісторыку Геннадзю Сагановічу. На кучы камення пад старым крыжам Гасеўскага прымусілі спавядацца ксяндзу. Але потым і гэтае палічылі непатрэбным. Парушнік Навашынскі раптам стрэліў проста ў галаву гетману. Гэта быў першы стрэл, які абарваў малітву Гасеўскага. Пасля, як ён ужо зваліўся долу, пачалі страляць іншыя. Стралялі яшчэ і яшчэ, ажно пакуль не знявечылі цела. Так загінуў герой шмат якіх бітваў, мужны і непахісны абаронца Айчыны, якому давялося перажыць больш чым 3-гадовы маскоўскі палон. Загінуў як здраднік ад свайго ж войска, якое калісьці гэтак яго любіла. Адводзячы душу, жаўнеры хацелі яшчэ і пасекчыць цела Гасеўскага, але ксёндз не дазволіў гэтага. Так яно і ляжала, кінутае проста ля дарогі пад вялізным крыжам, ажно пакуль не прыехала прыслуга палявога гетмана. Нябожчыка адвезлі да Астрыны, а ўжо адтуль адправілі ў Вільню, да ягонай жонкі і дачок, Зосі і Тарэзы. Забойства палявога гетмана становіцца проста надзвычайным здарэннем, нечуваным датуль у Рэчы Паспалітай. Праходзіць некалькі месяцаў. Вясна 1663 года. Вайсковая канфедэрацыя братэрскі хаўрус нарэшце распушчана. Акт канфедэрацыі па традыцыі спалены. Забойцы польнага гетмана арыштаваныя. Войска ізноў падпарадкоўваецца законнай уладзе. Хопіць бунтаваць. Айчына чакае вызвалення. Цяпер левым крылом войска ВКЛ камандуе новы польны гетман Міхал Казімір Пац. Атрымаў гетманскую булаву пасля смерці Гасеўскага. Правым крылом вялікі гетман літоўскі Павел Ян Сапега. Стратэгічная ініцыятыва на баку Рэчы Паспалітай, якая назапашвае сілы для рашаючага ўдара. Надышоў час паваяваць і на тэрыторыі праціўніка маскоўскай дзяржавы, насельніцтва якой мусіць адчуць на сябе ўсе нягоды ваеннага ліхалецця. Тым больш і ўнутранае становішча там вельмі складанае. Масква ледзь ачуняла ад наступстваў меднага бунту ў траўні 1662 года, паўстання, выкліканага абясцэньваннем грошай, павышэннем падаткаў і спекуляцыямі.
Вайна справа нятанная, за ўсё трэба плаціць. Паўстанне задушана, але ж моцы дзяржаве такія падзеі не дадаюць. Для Рэчы Паспалітай гэта добры шанец. Кароль польскі, вялікі князь літоўскі Ян II Казімір Ваза рыхтуе вялікі паход, так званую задняпроўскую кампанію, з мэтай завяршыць вайну ў якасці пераможцы, адваяваць свае былыя тэрыторыі, плюс па магчымасці прыдбаць новыя. Во як бывае. Хто б мог пра такое падумаць летам 1654 года, калі адзін за адным, як косткі даміно, падалі ніц перад войскамі праціўніка гарады і мястэчкі вялікага княства. Сучасны расійскі гісторык Ігар Бабулін, руплівы даследчык 13гадовай вайны, узгадваў пра яго працу ў мінулым роліку. Дык вось, Ігар Бабулін лічыць, што сціплую назву «Задняпроўская кампанія» варта замяніць на больш зычную «Маскоўскі паход». Па яго меркаванні, стратэгічныя мэты Яна Казіміра Вазы былі такія: дайсці да Масквы і, не заходзячы ў сталіцу рускага царства, вымусіць царскі ўрад падпісаць капітуляцыю на ўмовах Варшавы і Вільні. Па меркаванні гісторыка, гэты паход з'яўляецца ці не самым грандыёзным нашэсцем польска-літоўскіх войскаў на тэрыторыі маскоўскай дзяржавы за ўсё 17 стагоддзе. Давайце прасочым за ходам тых падзей. Восень 1663 года на тэрыторыі маскоўскай дзяржавы ваўсю дзейнічаюць выведнікі і дыверсанты Рэчы Паспалітай. Была ў нас некалі лекцыя пра разведвальную службу, арганізаваную аршанскім старостам Філонам Кмітай Чарнабыльскім. За 100 гадоў у працы шпегаў і віжоў мала што змянілася. Паглядзіце, хто прапусціў. Паралельна з разведчыкамі паспяхова дзейнічаюць дыверсанты. Узарваны парахавыя склады ў пскоўскім крамлі. Не дапамагла і пільная ахова. Выбухам моцна пашкоджаны сцены крэпасці. Імаверна, што адбываюцца і іншыя дыверсіі на тэрыторыі праціўніка. Кароль Рэчы Паспалітай выдае універсал, у якім абвяшчае аб пачатку пахода на ўсход, пакуль да Дняпра. Згодна з планам наступальнай кампаніі, першая да Дняпра мусіць рушыць дывізія Міхала Казіміра Паца у накірунку Рэчыцы. Дывізія Паўла Яна Сапегі павінна спачатку заняць пазіцыі паміж Шкловам і Воршай, а затым перайсці Дняпро. Кароннае войска на чале з самім каралём і вялікім гетманам каронным Станіславам Патоцкім рыхтуюцца да выправы ў накірунку левабярэжнай Украіны. Палякаў павінны падтрымаць украінскія казакі гетмана Паўла Цяцеры, а ў раёне Белай царквы падцягнуцца яшчэ і атрады крымскіх татар. Што далей? Польска-казацка-крымскае войска накіруецца на Севершчыну, дзе аб'яднаецца з абедзвюма дывізіямі велікалітоўскага войска, а затым рушыць у глыб маскоўскай дзяржавы, правакуючы тую на генеральную бітву ў полі. Гэта імаверныя планы. Насамрэч усё адбудзецца па-іншаму, але аб усім па парадку. Сілы бакоў. У маскоўцаў пад ружжом блізу 215 тысяч. Але гэта ўключаючы і ўсе гарадскія залогі, запасныя палкі, іншыя фарміраванні размешчаныя як на тэрыторыі Літвы, Беларусі і Украіны, так і на памежных з Рэчы Паспалітай землях маскоўскай дзяржавы. Насамрэч, аб'яднаным сілам караля супрацьстаіць значна меншая колькасць жаўнераў праціўніка. Па меркаванні расійскага гісторыка Олега Курбатова, каля 45 тысяч маскоўцаў і некалькі тысяч украінскіх казакоў гетмана Івана Брухавецкага. Агульная колькасць войскаў ВКЛ і польскай кароны складае каля 32 тысяч чалавек, плюс каля 20 тысяч казакоў правабярэжнай Украіны. Яшчэ кароль разлічвае на дапамогу крымскіх татар. Царэвічы Мухаммед Гірэй і Саадзет Гірэй мусіць прывесці мінімум 10 тысяч ваяроў. Такім чынам атрымліваецца больш за 60 тысяч чалавек. Таксама варта ўлічваць, што набліжаецца зіма, і фарміраванні маскоўскага войска звычайна распускаюцца на зімовыя кватэры. Вось дзе яшчэ адзін шанец. Планы караля маштабныя, але іх выкананне пад пагрозай. Чаму? Старыя песні ў Рэчы Паспалітай. І зноў палітычныя інтрыгі, ўнутраныя разборкі паміж магнацкімі групоўкамі. Абедзве велікалітоўскія дывізіі зусім не спяшаюцца ваяваць. Пад Рэчыцу, як планавалася, Міхал Казімір Пац сваю дывізію не вядзе. Да Дняпра дывізіі паасобку даходзяць толькі позняй восенню. Зноў праблема з грашыма. Зноў канфрантацыя паміж кіраўніцтвам дывізій правага і левага крылаў. Нейкая хворая птушка ў нас атрымліваецца. Як далёка можна даляцець з такімі крыламі? Каб выправіць становішча, Ян Казімір Ваза накіроўвае ў кожную велікалітоўскую дывізію сваіх камісараў. Але ж тут не камісарскія заклікі патрэбныя, але ж грошы, якіх ізноў бракуе. Дывізіі атрымліваюць каралеўскі загад неадкладна рушыць на поўдзень на ўкраінскія землі дзеля злучэння з каронным войскам.
Вялікі гетман літоўскі Павел Ян Сапега, пакутуючы ад цяжкай хваробы, перадае камандаванне над сваёй дывізіяй палявому пісару, дасведчанаму военачальніку Александру Палубінскаму і з'язджае на Берасцейшчыну, у Ружаны, рэзідэнцыю князёў Сапегаў. На гэтым вайна для аднаго з пераможцаў палонкаўскай бітвы скончана. Пройдзе 2 гады, і ён памрэ ў сваім ружанскім замку. Вось так тое месца будзе выглядаць праз 2 стагоддзі пасля яго смерці. А вось так выглядае ружанскі палацавы комплекс у наш час. Будзе магчымасць, абавязкова наведайце і ўзгадайце пра лёс нашага вялікага гетмана літоўскага Паўла Яна Сапегу. Вяртаемся ў 1663 год, снежань. На час задняпроўскай кампаніі агульнае кіраўніцтва над усім войскам Вялікага княства літоўскага адразу 2 дывізіямі кароль перадае палявому гетману Міхалу Казіміру Пацу. Баі на смаленскім накірунку. Першым умацаваным горадам маскоўскай дзяржавы на шляху велікалітоўскага войска становіцца горад Рослаў. Ну як горад? Гарадок. Удзельнік пахода шляхціч Ян Пачобута-Дляніцкі ў сваіх успамінах з пагардай называе гэты гарадок курнікам. Але ўзяць гэты курнік, куратнік, не атрымліваецца і пасля 2 тыдняў цяжкіх абложных баёў. Студзень 1664 года пад Рославам велікалітоўскія дывізіі аб'ядноўваюцца. Трэба рушыць далей, пакідаючы няскораны курнік у сваім тыле. У гэтыя ж дні палякі бяруць у аблогу Батурын, які вырашаюць не штурмаваць, каб не губляць час. Выконваючы загад караля велікалітоўскае войска працягвае рушыць на северскія землі, па дарозе спрабуючы з ходу ўзяць Бранск. І зноў няўдача. Бранскія абаронцы яшчэ на тыдзень затрымліваюць рух велікалітоўскіх дывізій. Праблемы з хуткім прасоўваннем узнікаюць і ў кароннага войска. Пад Глухавым, гарнізон якога, дарэчы, не царскі, маскоўцаў там не было ані в аднаго жаўнера, але цалкам складзены з мясцовых украінцаў і украінскіх казакоў. Дык вось, верны маскоўскаму цару украінскі гарнізон Глухава, дзякуючы мужнай упартай абароне, на 2 тыдні затрымлівае рух усяго кароннага войска, якому, дарэчы, штурмаваць горад дапамагае 2 палкі велікалітоўскага войска. Што ў гэты час робіць маскоўскі цар Алексей Михайлович? Збірае сілы. 27 студзеня 1664 года ля муроў новадзявочага манастыра праходзіць збор і агляд гасударава палка, які мусіць узначаліць сам цар. Вось як гэту падзею убачыў расійскі мастак Мікалай Свярчкоў. Гэта цар Алексей Михайлович, які выехаў на агляд свайго войска. І яго ваяры на аглядах і парадах усе прыгожыя. Пасля агляду гасудараў полк будзе часова распушчаны. Атрымалася такая праверка баявой гатоўнасці. Тым часам у раёне Можайска сфарміравана 19-тысячнае войска пад камандаваннем Якова Чаркасскага. Мусіць рушыць у накірунку Сеўска. Сярэдзіна лютага 1664 года каля Сеўска, які ўзяты ў аблогу, каронныя велікалітоўскія войскі нарэшце аб'ядноўваюцца, але час незваротна страчаны. На працягу 3 месяцаў кампаніі войскі Рэчы Паспалітай так і не сустрэліся з маскоўскімі палкамі ў адкрытым полі. Для генеральнай бітвы, як напэўна, планавалася. Не спраўдзіліся мары пра знішчальныя для праціўніка атакі крылатых гусараў. Жаўнеры моцна знясілены, як, дарэчы, іх коні. Моцны недахоп харчу і фуражу. Набліжаецца вясна з яе бездарожжам. Вялікія хваляванні, нават паўстанні сярод правабярэжных украінскіх казакоў. У лагеры караля адбываецца вайсковая нарада, на якой вырашана завяршыць задняпроўскую кампанію. Імаверны паход на Маскву адменены. Галоўныя сілы паварочваюць назад. Шлях няпросты. Праз гразкія балоты і густыя лясы войскі рушаць асобнымі атрадамі і групамі ў накірунку Новгарад-Северскага, Крычава і Магілёва, губляючы ў балотах і лясах гарматы і шматлікія вазы, якія няма каму цягнуць, падохлі коні. У якасці ар'ергарда пакідаецца толькі баяздольны корпус пад камандаваннем Александра Палубінскага, які атрымлівае задачу прайсці рэйдам у глыб тэрыторыі праціўніка, адцягваючы на сябе яго галоўныя сілы. Корпус да 8000 чалавек складаецца з літоўскіх і польскіх харугваў, атрада украінскіх казакоў, добраахвотнікаў і крымскіх татар. У выніку рэйда значна разрабаваны як мінімум 8 паветаў маскоўскай дзяржавы: Сеўскі, Рыльскі, Пуціўльскі, Карачаўскі, Арлоўскі, Крамскі, Курскі, Бранскі. Дарэчы, маскоўцы ў даўгу не застаюцца. Князь Іван Хаванскі на чале наўгародскага разрада на працягу лютага і сакавіка рабуе Дуброўну і Воршу, здзяйсняе набегі на Чарэю і Талачын, ваюе многія сяленні за Дняпром ажно да самога Барысава. Паспяхова б'ецца з атрадамі велікалітоўскіх палкоўнікаў Кміціча, Статкевіча і Дзятловіча, а затым адыходзіць да Віцебска.
Варта сказаць пра вялікія праблемы, якія ўзнікаюць у гэты ж час у войску украінскіх казакоў. Казакоў правабярэжнай Украіны, хаўруснікаў караля Рэчы Паспалітай. Адхілены ад камандавання і забіты наказны гетман войска Запарожска Іван Багун, былы паплечнік Богдана Хмяльніцкага. Абвінавачаны ў здрадзе каралю. Узгадваецца пасіўнасць яго войска пры аблоге Глухава. Ці была тая здрада? Напэўна, што і не. Мабыць, разудалыя украінскія хлопцы і пагарачыліся. У іх такое частенька бывае. Між іншым кажучы, Іван Багун пазней будзе прызнаны як адметная і станоўчая фігура ўкраінскай гісторыі. У 1992 годзе на базе кіеўскай сувораўскай ваеннай вучэльні будзе створаны кіеўскі ваенны ліцэй імя Івана Багуна. Вось так былі сувораўцы, сталі кадэты багуноўцы. А мы зноў акунаемся ў падзеі 1664 года, які мог стаць пераломным і заключным у вайне. Не выйшла. Войскі кароны і ВКЛ пакідаюць тэрыторыю маскоўскай дзяржавы. Не атрымалася адваяваць і ўсю Украіну. Як напісаў расійскі гісторык Ігор Бабулін, усе 52 гарады левабярэжнай Украіны, аб узяцці якіх паведамлялася ў пераможных польскіх рэляцыях, ізноў перайшлі пад кантроль Брухавецкага. Іван Брухавецкі – гэта першы казак, які стаў маскоўскім баярынам. Гетман его царского пресветлого величества войска Запорожского. Падпісваўся Івашка Брухавецкі. Такая ў Маскові традыцыя – прыніжаць свае імёны, нават калі ты высокапастаўленая асоба. Чэрвень 1664 года. Великалітоўскі тэатр ваенных дзеянняў. Польны гетман літоўскі Міхал Казімір Пац, які аднавіў свае сілы пасля няўдалай задняпроўскай кампаніі, разбівае 5000-ны корпус Хаванскага ў бітве на Лучосе, рака пад Віцебскам. Важная перамога, якая не дазваляе аб'яднацца Івану Хаванскаму з войскам Якова Чаркаскага, што ідзе ад Рослава. Дарэчы, пра гэту бітву, дзе Хаванскі цудам пазбягае палону, схаваўшыся пад мостам, маскоўскі ваявода напіша цару: «Ровны был бой с паном Поцам». Пасля перамогі на Лучосе Міхал Пац спрабуе вызваліць Віцебск, але тут яго чакае няўдача. Затое добрыя навіны прыходзяць з Магілёўшчыны. Сіламі месцічаў нарэшце вызвалены Стары Быхаў. Царская ўлада паступова сыходзіць з земляў Літвы, Беларусі, як веснавы снег. Значна дапамагае рэгулярным войскам пераўтвараць снежныя гурбы ў ваду і актыўны ўдзел мясцовага насельніцтва. І на тое ёсць прычыны. Прывяду словы імператарскага дыпламата Аўгусціна Майерберга, які праязджаў тады праз гэтыя землі. Здзекі і гвалт масквіцян так адвярнулі ад іх сэрцы гэтага народа, то ён выганяў іх са сваіх зямель з такой жа нянавісцю, з якім даверам калісьці прымаў. Чэрвень 1664 года. Чарговая спроба распачаць мірныя перамовы, гэтым разам у вёсцы Дуравічы паміж Смаленскам і Оршай. Да слова, там адбываецца больш за 7 сустрэчаў. Вынікі прывяду словы зварота да маскоўцаў аднаго з паслоў Рэчы Паспалітай. «Вы пабралі нашы гарады падчас нашай бездапаможнасці. Калі ў нас было шмат ворагаў, і хоць пан Бог пакараў нас за грахі, ад усіх непрыяцеляў вызваліў і засталіся ў нас непрыяцелям адны вы. Мы і з вамі хочам міру, толькі вярніце нам усё, а не верніце, мы будзем вяртаць сваё шабляю». Зразумела, чаму не дамовіліся. Наступная сустрэча прызначана на лета 1665 года. Студзень 1665 года. Узгадвайце тых арыштаваных жаўнераў, якія забілі польнага гетмана Вінцэнта Гасеўскага. Дык вось, падчас чарговага зацішша на фронце у Варшаве пасля суда адбываецца пакаранне забойцаў. Пры зачыненых гарадскіх брамах на рынку дваім адсякаюць галовы, пасля чаго чвартуюць іх целы. Яшчэ дваім пашанцавала болей. Іх толькі абезгаловілі. Вось такі фінал. 1665 год працягваецца. Частка дывізіі Міхала Казіміра Паца бярэ ў працяглую блакаду Дэнабург. Тым часам пачынаецца голад на Піншчыне. Вядомая справа. Вайна ўжо цягнецца больш за 10 гадоў. Каму хлеб вырошчваць? Хто ваюе, хто па лясах хаваецца, плюс няшчадныя рэквізіцыі для войскаў і сваіх, і праціўніка. Таму і голад. Наезд украінскіх верных цару казакоў на Бабруйск, які ў чарговы раз разрабаваны і папалены. Царскія ваяводы Чаркаскі, Варатынскі захопліваюць Шклоў, частку мясцовай шклоўскай шляхты, якая пасля 10 гадоў вайны здолела выжыць і не паспела ўцячы, высылаюць у Казань. Тым часам великалітоўскія партызанскія фарміраванні пад камандаваннем Чарняўскага ходзяць рэйдам да Пскова і Порхава, а на Полачыне ва ўсю гаспадараць царскі ваявода Іван Хаванскі. Вось такое зацішша на фронте. 1666 год. У Рэчы Паспалітай чарговыя ўнутраныя разборкі.
Б'юцца на смерць прыхільнікі палявога кароннага гетмана Ежы Любамірскага і тыя, хто за караля. Гінуць сотні, а мо і тысячы у баях паміж сабой, у тым ліку і продкі літвінаў-беларусаў. У Вялікім княстве літоўскім узмацняецца барацьба за гегемонію паміж пацамі, якія ў хаўрусе з сапегамі і радзівіламі, і не толькі на соймах і сойміках. Так і хочацца крыкнуць праз стагоддзі: «Спыніцеся! Дзеля захавання дзяржавы спыніцеся!» Не, не пачуюць. Другая палова 1666 года. Паводле папярэдніх дамоўленасцей, баявыя дзеянні мусяць прыпыніцца ўздоўж мяжы ВКЛ з маскоўскай дзяржавай ад Дынабурга, які знаходзіцца ў аблозе велікалітоўскім войскам, да Запарожжа. Але ж лакальныя баі з царскімі войскамі працягваюцца. Напрыклад, у Падняпроўі. На паўднёва-ўсходніх землях Літвы і Беларусі шкоднічаюць украінскія казакі, якія, распусціўшы свае загоны, пад Рэчыцу, Пінск, Слуцк, бязлітасна пустошаць край. Ну што там можна ўзяць пасля столькі гадоў вайны, але ж забіраюць апошняе, што засталося. Абвастраецца палітычная сітуацыя на правабярэжнай Украіне. Новы гетман войска Запарожскага Пятро Дарашенка прызнае васальную залежнасць ад турэцкага султана, лічачы, што гэта дапаможа яму у барацьбе за незалежнасць аб'яднанай Украіны. Незалежнасць як ад Варшавы, так і ад Масквы. Вось у такой атмасферы і праходзяць чарговыя перамовы ад міры. На гэты раз, можна сказаць, прадуктыўна. 9 лютага 1667 года у Андрусаве, іншы варыянт назвы Андросава. Увага! На 35-й сустрэчы упаўнаважаных з абодвух бакоў нарэшце падпісана часовае замірэнне на 13 з паловай гадоў. За гэты час абодва бакі мусяць падрыхтаваць умовы для заключэння вечнага міру. А пакуль да маскоўскай дзяржавы пераходзіць Себеж, Невель, Веліш, Сураж, Белы, Смаленск, Дарагабуш, Рослаў, Магалін, Старадуб, Наўгарад-Северскі, Чарнігаў, Глухаў і ўся левабярэжная Украіна. Таксама за рускім царствам застаецца Кіеў. Часова, на 2 гады, пакуль маскоўцы не выведуць адтуль свой гарнізон, па-сучаснаму вайсковую базу. Але вы ведаеце, што няма нічога больш сталага, чым часовае. Так атрымліваецца і з Кіевам, які так і не будзе аддадзены Рэчы Паспалітай. Ні праз 2 гады, ні праз 22. Вось і вер пасля гэтага розным паперкам, нават з дзяржаўнымі пячаткамі. У межах Рэчы Паспалітай застаюцца Жамойць, Літва, Беларусь і правабярэжная Украіна. 18 лютага 1667 года Ян Казімір Ваза выдае універсал, якім абвяшчае, што падпісана замірэнне з Масквой. Ён патрабуе, каб па дарогах не чапалі царскіх ратнікаў, якія павінны да 10 сакавіка здаць гарады і памежныя замкі ды вярнуцца дадому, у сваю родную маскоўскую дзяржаву. Вайна скончана. Войска Вялікага княства Літоўскага мусіць быць скарочана да 7238 чалавек. Няма грошай на большае. Атрады добраахвотнікаў, так званых валанцёраў, распушчаны. Частка велікалітоўскіх харугаў, якія падтрымліваюцца ў поўнай баявой гатоўнасці, адыходзяць на поўдзень Вялікага княства Літоўскага з задачай сцерагчы краіну ад імаверных набегаў казакоў і магчымай турэцкай агрэсіі. Доўгачаканы мір нарэшце прыйшоў на літоўска-беларускія землі. Мір. Так, гледзячы на ўмовы мірнага пагаднення, Рэч Паспалітая відавочна прайграла. Але магло быць і значна горш. Варта было спыняцца. Для беларускіх земляў ваенныя падзеі, якія адбываліся на працягу 2 апошніх дзесяцігоддзяў, пачынаючы з 1648 года, Хмяльніччына, узброенае супрацьстаянне мясцовых магнатаў, вайна са шведамі і як вішенька на торце 13-гадовая вайна з маскоўскай дзяржавай, а таксама непарыўна звязаныя з ваеннымі дзеяннямі хвалі, эпідэмій і голаду сталі сапраўднай катастрофай. Па меркаванні сучасных даследчыкаў, насельніцтва за гэты час паменшылася з 2 мільёнаў 900 тысяч да 1 мільёна 400 тысяч чалавек. Простая і жахлівая арыфметыка, страцілі амаль кожнага другога, а можа і болей. А вось як выглядаюць дэмаграфічныя страты за перыяд з 1650 па 1667 год па паветах Вялікага княства Літоўскага. Як бачна, найбольш пацярпелі Полацчына, Мсціслаўшчына, Магілёўшчына, Віцебшчына, Меншчына. Тут прыведзены працэнты знішчаных дымоў. Дым – гэта сялянскі двор, дзе маглі жыць як адна сям'я, так і некалькі. Дым у той час з'яўляўся адзінкай падаткаабкладання, таму і лічбы больш-менш захаваліся.
Пра тое, як 13гадовая вайна паўплывала на развіццё вайсковай справы ў вялікім княстве літоўскім, у тым ліку на беларускіх землях, пагаворым у наступных лекцыях, а пакуль хопіць. На сёння і так шмат інфармацыі. Тым больш гэта быў толькі храналагічны агляд. Шаноўныя мае сябры, мінулым разам я пазнаёміў вас са сваім сабакенам па мянушцы Кай. Адбыўся ў гэтага цудоўнага шчанюка першы выхад у эфір. Сёння працяг гісторыі. Вот што ў нас сёння на вячэру, а водары які, толькі панюхай, да? Ну што, мой любы сабакен? Сёння ты уважліва праслухаў чарговую лекцыю-размову. Спадзяюся, што было цікава. Напэўна, ты пераканаўся, што 13гадовая вайна 1654-1667 гадоў гэта адна з найбольш важных і трагічных сторонак шматвековой гісторыі беларускага народу. Сваю гісторыю трэба ведаць і вывучаць. Лекцыя скончана, прыйшоў час падсілкавацца. Смачна есці. Вось так? А цяпер вяртаемся да тэста для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам. Нагадай, гучала пытанне. Якая з пералічаных бітваў адбылася на Магілёўшчыне? А. Бітва пад Палонкай, Б. Бітва на Басі, С. Бітва пад Кушлікамі, Д. Бітва на Лучосе. Нягледзячы на тое, што ўсе гэтыя бітвы па храналогіі стаяць зусім побач, іх геаграфія даволі шырокая. Магілёўшчына, Берасцейшчына, Полаччына, Віцебшчына. Пачнем з самай вядомай. Бітва пад Палонкай, якая адбылася 28 чэрвеня 1660 года. Вёска Палонка Баранавіцкага раёна, гэта Берасцейшчына. Планую падрыхтаваць лекцыю пра гэту падзею, а калі атрымаецца, то і наведаць месца бітвы ўжо гэтым летам. Каля памятнага знака і валуна схіліць галаву, запаліць лампадку ў гонар ваяроў, якія загінулі ў той сечы, азнаёміцца з мясцовымі краявідамі, месцам бітвы, а затым накіравацца на паўночны ўсход Беларусі, на Полацк, праехаць усяго нейкіх там 450 кіламетраў і трапіць на месца, дзе амаль 400 годзе таму назад, 4 лістапада 1661 года адбылася бітва пад Кушлікамі, пра якую, напэўна, многія чулі, але ж дзе знаходзіцца тое поле, на якім ваяры Рэчы Паспалітай біліся з царскім войскам Івана Хаванскага, мала хто ведае. Зробім невялікую віртуальную экскурсію. Уявіце, што мы на Полаччыне, каля вёскі Якубінкі, недалёка ад аграгарадка Кушлікі, узнімаемся на ўзгорак, нярэдка зарослы травой летам і засыпаны снежнымі сумётамі зімой. На гэтым месцы некалі знаходзіўся лагер войска Вялікага княства літоўскага. Цяпер там памятныя камяні з барэльефамі Казіміра Жаромскага, які камандаў літоўскім войскам, і Стэфана Чарнецкага, камандзіра кароннага войска, а таксама 2 мячы, уваткнутыя ў валун. Месца, дзе адбывалася Кушліцкая бітва, выглядае зараз вось так. Гэта поле знаходзіцца на правым беразе заходняй дзвіны каля вёскі Райкава, зусім побач з Кушлікамі. Цяпер рушым пад Віцебск, на раку Лучоса, левы прыток заходняй дзвіны. На жаль, мне невядома тое месца, дзе 5 і 6 чэрвеня 1664 года великалітоўскае войска пад камандаваннем Міхала Казіміра Паца ваўшчэнт разбіла войска Івана Хаванскага. Сеча адбывалася з пераменным поспехам на абодвух берагах ракі. Першы дзень на правым, другі на левым. Захаваліся звесткі, што адлегласць на поўдзень ад тагачасных муроў Віцебска да месца бітвы была каля 10 кіламетраў. На жаль, няма і аніякага памятнага знака пра гэту зусім не шараговую падзею 13гадовай вайны. Упэўнены, што неўзабаве з'явіцца яшчэ пры нашым жыцці. Ну што, засталася апошняя бітва. Бітва на Басі. І гэта Магілёўшчына. А Бася – гэта рака. Да слова, ў Магілёўскім абласным краязнаўчым музеі экспануецца карціна, прысвечаная гэтай бітве, якая цягнулася даволі працяглы час ад 24 верасня да 10 кастрычніка 1660 года. Месца галоўнага найбольш жорсткага боя, імаверна, на адным з палёў каля вёскі Вуглы. Гэта каля 40 кіламетраў на паўночны ўсход ад Магілёва. Вось так выглядаюць тыя мясціны на Google мапе. На жаль, ніякіх памятных знакаў, прысвечаных знакамітай бітве, у гэтых мясцінах няма. Ну, спадзяемся, што пакуль няма. Як бачым, наперадзе яшчэ шмат працы па ўшанаванні памяці нашых продкаў ваяроў. Вяртаемся да тэста для эрудыту. Такім чынам, правільны адказ Б. Бітва на Басі. Ну вось і ўсё, даражэнькія мае.
Дзякуй за ўвагу, за вашы будучыя каментары, іншыя дапаможныя для гэтага канала дзеянні. Дзякуй. Вялікая ўдзячнасць мастакам, фатографам, гісторыкам і публіцыстам, чые творы і працы былі выкарыстаны пры падрыхтоўцы гэтага роліка. Што пачытаць? Кнігу польскага гісторыка Кшыштафа Касажэцкага «Кампанія 1660 года ў Літве». Па меркаванні аўтара, 1660 год – кульмінацыйны момант у вайне маскоўскай дзяржавы і Рэчы Паспалітай. Аўтар засяроджвае сваю ўвагу не толькі на ваенным, але і на палітычным аспекце падзеяў гэтага года. Варта азнаёміцца, безліч цікавай і карыснай інфармацыі. Падзеям заключнага этапу вайны прысвечана і кніга расійскага гісторыка Ігара Бабуліна. Я ўжо пра яго сёння некалькі разоў узгадываў. Напэўна, заслужыў гэтага расійскі даследчык 13-гадовай вайны маскоўскай дзяржавы з Рэччу Паспалітай. Бабулін спрабуе давесці найперш расійскаму чытачу, што незаслужана мала ўвагі ў сучаснай расійскай гістарыяграфіі надаецца паходу Яна Казіміра на землі маскоўскай дзяржавы. На думку гісторыка, гэта была незвычайная на тыя гады ваенная кампанія, але вялікі паход на Маскву, мо аўтар і мае рацыю. З ягонай кнігай менавіта я знаёміўся ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. У каго ёсць жаданне, можна і прыдбаць, лішнім не будзе шмат карыснай фактуры. Чарговы раз для тых, каго цікавяць падзеі 13-гадовай вайны, прапаную кнігу яшчэ аднаго расійскага гісторыка Олега Курбатова. У яго атрымаўся даволі грунтоўны агляд гэтай вайны, зноў жа, з пазіцыі сучаснай расійскай дзяржавы, але калі адкінуць розныя ідэалагічныя шалупіні, то можна знайсці шмат чаго цікавага, таму і раю. Таксама, даражэнькія мае, запрашаю вас павандраваць па гістарычных картах беларускага гісторыка Віктара Цемушава, які, на жаль, рана пайшоў з жыцця, але пакінуў нам велізарнейшы навуковы скарб. З яго картамі або мапамі, каму як падабаецца, беларуская мова на дзіва багатая. Дык вось, з мапамі Віктара Цемушава, прысвечанымі падзеям 13-гадовай вайны, можна азнаёміцца не толькі ў маіх роліках, але і ў некаторых гістарычных атласах Беларусі. У каго ёсць такая магчымасць, не пашкадуйце свайго часу. Вартая справа. Сёння мы скончылі храналагічны агляд 13-гадовай вайны. Атрымалася 4 даволі аб'ёмныя лекцыі размовы. Па магчымасці прапануйце іх прагляд сваім сябрам і знаёмым, асабліва важна, калі гэта будуць беларускія вайскоўцы. Тэма вельмі важная, таму і планую працягваць яе вывучэнне. Бліжэйшым часам засяродзім увагу на асобных яе эпізодах, падзеях, бітвах і на дзейнасці некаторых военачальнікаў. Тэмай наступнага роліка стане вельмі неардынарная асоба, ролю якой у падзеях першага этапу 13-гадовай вайны цяжка пераацаніць. Вялікі гетман літоўскі Януш Радзівіл. Каб не прапусціць паведамлення пра наступны ролік, націсніце на званочак. Дзякую вам за ўвагу, не забудзьцеся за падабайкі, змястоўныя каментарыі і на іншую зручную для вас і прыемную для мяне дапамогу. Яна вельмі патрэбна гэтаму праекту. Са свайго боку, кожнаму з вас перадаю флюіды сваёй бязмежнай удзячнасці. Усё, што магу. З вамі быў Віталь Чырвінскі, гонар маю. Да хуткай сустрэчы.